Please mind the closing doors. Вітаю, дружа. Гэтым летам менскаму метрапалітэну споўнілася 40 гадоў, а да канцу году плануюць адчыніць 3 новыя станцыі яго трэцяй лініі. З гэтай нагоды здзейснім падарожжа па некаторых станцыях менскага метро. Станцыя Пятроўшчына. Пачнем са станцыі Пятроўшчына. Ёсць меркаванне, што яна лічыцца самай прыгожай станцыяй менскага метро. Столь станцыі выканана ў выглядзе зорнага неба і змяшчае каля 400 светадыёдных лямпачак. Мне здавалася, што я бачыў на Пятроўшчыне штосьці падобнае да канкрэтнага сузор'я, але з Вікіпедыі выцякае, што зоры размешчаныя ў хаатычным парадку. Станцыя знаходзіцца каля мікрараёну Паўднёвы Захад, які частка людзей стала няправільна называць Пятроўшчынай. Называй яго Паўднёвым Захадам, дружа, калі хочаш выглядаць сапраўдным знаўцам Менску. А Пятроўшчына – гэта былая вёска. Яе рэшткі таксама захаваліся недалёк ад станцыі. Станцыя Плошча Леніна. Гэта станцыя была адчыненая ў складзе першай чаргі метро яшчэ ў 1984 годзе. Быў перыяд, калі станцыю абвяшчалі як Плошча Незалежнасці, бо так называецца плошча, да якой ажыццяўляецца выхад са станцыі. Але потым, на жаль, вярнулі радзянскую назву. Неаднаразова былі прапановы аб змене назвы, але на сённяшні дзень яна ўсё яшчэ называецца Плошча Леніна. Станцыя Уручча. Гэта першая і пакуль адзіная станцыя за межамі МКАД. Яна з'яўляецца канцавой станцыяй маскоўскай лініі. Ты, дружа, верагодна чуў выраз, што Піцер пастроены на касцях. Пры будаўніцтве Уручча таксама знайшлі косць. Меркавалася, што гэта косць маманта, а аказалася ляснога слана. Ну, не мамант, але таксама не зусім звычайная для сучаснага Менску жывёла. Станцыя Першамайская. Выхад на правы бок. Ты, напэўна, чуў гэтую фразу на Першамайскай, калі толькі не ездзіш у навушніках. А чаму толькі на гэтай станцыі так зрабілі? Адказ даволі просты, участак складаны. Праблема была ў пародах побач са Свіслаччу. Станцыю нават адчынілі пазней за суседнія, і некаторы час цягнікі праязджалі яе, не спыняючыся. Станцыя Юбілейная плошча. На сённяшні дзень з'яўляецца адной з 4 самых новых працуючых станцыяў. Можа падацца, што плошча, да якой яна выходзіць, мае камуністычную назву, што маецца на ўвазе нейкі радзянскі юбілей, але лічыцца, што назва звязаная з юбілеем Першага Нікейскага сабору, хрысціянскай падзеі. Юбілейная плошча лічыцца самай глыбокай станцыяй і з'яўляецца канцавой зялёналузскай лініі. На гэтай станцыі ёсць цікавая скульптура, палова дыску, якая з пэўнага ракурсу выглядае як цэлы дыск. Наступная станцыя. Мы паглядзелі на існуючыя станцыі. Цяпер коратка аб неіснуючых. Ці ведаў ты, што паміж плошчаю Леніна і Кастрычніцкай планавалася станцыя Камсамольская? Хтосьці мяркуе, што яна строілася ў тым ліку для КГБшнікаў. А адна з будучых станцыяў павінна была быць названая праспект пераможцаў, але зараз яе плануюць назваць прафсаюзная. Ну так сабе для 21 стагоддзя. На перспектыву запланаванае будаўніцтва 4-й лініі, якая павінная стаць кальцавою. Спадзяюся, цяпер ты ведаеш больш аб менскім метрапалітэне. Да сустрэчы, дружа.